Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. У цэнтры Адэсы жанчына хацела вывесіць сцяг Расіі ў гонар дня нараджэння Пуціна, але яе хутка спынілі. Что делаешь ты? Ты шо? Ты хочешь получить, чи шо? Жанчына шчыра не разумела, што яна робіць не так. Яе хутка затрымалі, і вось што яна пачала казаць на допыце. Я поддерживаю русский мир, поддерживаю Россию, поддерживаю Владимира Владимировича Путина, и я призываю всех украинских нормальных людей, воинов, идти на сторону России. Дзіўна і вельмі нечакана, што праз 2,5 гады паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне яшчэ застаюцца людзі з такой кашай у галаве. У Беларусі свая атмасфера. Што не свята, дык буйства чырвонага і зялёнага колераў і песні ў гонар, самі разумееце каго. Хаця тут я нешта пачаў сумнявацца. Бацька атрымліваецца ў нас крутой. Ці гэта не пра Дмітрыя Крутова, які з лета кіруе адміністрацыяй Лукашэнкі? Вось так мы і зразумелі, што пачалася аперацыя «Пераемнік». І хто гэты пераемнік? Цяпер таксама ясна. Прапагандыст Ігар Тур паспрабаваў патлумачыць, чаму ў беларускіх уладаў усё ніяк нічога не атрымліваецца. Аказваецца, прычына у амбициях Лукашенки. В Пинском районе, изучая успешное предприятие в пятницу, он не ставит задачу сделать это предприятие образцом для Пинского района или даже для Большой Брестской области. Он сразу замахивается на куда более сложную задачу – взять за прототип Порохонское и сделать так на всем Полесье, чтобы развить весь юг республики, что заведомо сложно, долго и дорого. А вот теперь дилемма. Как лучше? Поставить задачу попроще, привести в порядок район, выполнить ее и радоваться, что так получилось, или все же поставить задачу привести в порядок все Большое Полесье? Задачу можна паставіць і так, і гэтак, але парадку ад гэтага не прыбавіцца ні ў Пінскім раёне, ні ва ўсім Вялікім Палессі. А ад абвяшчэння якога-небудзь годам якасці гэтай самай якасці не прыбавіцца. Затое даручэнні можна раздаваць бясконца. Прапагандыстка распавяла, што праўладныя беларускія медыі ў 2020 годзе выйгралі інфармацыйную вайну ў незалежных, хаця спярша і прайгравалі, але пазней нейкі цуд здзейсніўся. Вот возвращаясь, вот я просто хочу закончить свою мысль. Вот Сергей говорит, Саблин, о том, что вот мы не успеваем за повесткой. Помните, в 2020 году у нас было то же самое, когда они диктовали повестку, просто наполняли негативом, а мы бежали за ними, да, чтобы ждали официального подтверждения. И мне хочется сказать, что не надо сейчас этой ситуации бояться, вот этого времени, потому что мы, государственные СМИ, и тем самым и выиграли эту информационную войну только потому, что мы основывались на официальной информации. И ни слова пра дзясяткі кінутых за краты журналістаў, пра тое, як усе альтэрнатыўныя крыніцы інфармацыі ўлады ці нармалізавалі, ці абвясцілі экстрэмісцкімі, пра тое, што нават за падпіску на незалежныя медыі, за лайкі ці за каментар можна трапіць за краты. І пры гэтым яна, здаецца, шчыра верыць, што давер да дзяржаўных медыяў падвысіўся. Наіўная. Падчас экскурсіі па палацы незалежнасці ў Мінску здарылася нечаканае. Хлопец стаў перад дзяўчынай на адно калена і зрабіў прапанову. Што ж, кожны крынжуе па-свойму,
Але няхай пасля не здзіўляюцца, калі на вяселлі з'явіцца чалавек з аўтаматам без ражка, які пачне ўсіх навокал называць красаўцамі. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых праўдзівых навінаў.